Нацбанк заявіў пра рэкордны ўзровень золатавалютных рэзерваў – 11 мільярдаў 158 мільёнаў долараў. Пры гэтым 2 мільярды Беларусь нарасціла ў першым сёлетнім паўгоддзі, у тым ліку дзякуючы масаваму продажу валюты жыхарамі краіны. Здавалася б, можна толькі цешыцца, але, імаверна, падушку бяспекі рэжым рыхтуе нездарма. Юлія Цяльпук. Беларусы актыўна кладуць зберажэнні ў рублях на дэпазіты. Стаўкі па кароткіх дэпазітах цяпер 11%. Па доўгіх, што нельга забраць прынамсі год, 14,5%. Да канца года прыбыткі для доўгатэрміновых укладаў вырастуць да 17% гадавых. А па кароткатэрміновых зробяцца менш прывабнымі. Гэтак Нацбанк стымулюе рост эканомікі, прагучала ў эфіры Дзяржтэбе. Примерно 84% всех депозитов – это безотданные депозиты на срок более 1 года. Это устойчивая ресурсная база для банков для того, чтобы осуществлять прежде всего инвестиционное кредитование. Палітыка Нацбанку ў першым паўгоддзі забяспечыла чысты продаж валюты насельніцтвам на суму звыш 400 мільёнаў долараў. Яшчэ 500 мільёнаў паступіла ад нерэзідэнтаў, а з красавіка-траўня укладаць пачалі і юрыдычныя асобы. Праз дэпазіты і рост цэн на золата Нацбанку ўдалося пакласці 2 мільярды долараў у золатавалютныя рэзервы. Нарыхтавалі рэкордную суму ў міжнародных валютных актывах – 11 мільярдаў 158 мільёнаў долараў. Палова ў манетарным золаце, рэшта ў замежнай валюце і спецыяльных правах запазычання. Ставки ж подозрительно высокие, лишить экономист Алексей Харкевич. Это очень такой серьезный момент, поскольку если покопаться в истории, мы можем посмотреть, когда такое раньше происходило. И можем заметить, что последние 2 пика был это как раз-таки начало 22 года, а до этого это конец 19-го, начало 20 года. У 2020-м рэжым і ягоныя фінансавыя інстытуты рыхтаваліся да выбараў. У 2022-м урад і Нацбанк разам ратаваліся ад наступстваў пуцінска-лукашэнкаўскай палітыкі ў дачыненні Украіны. Цяпер жа выбары мінулі, а стратэгія нарыхтоўвання грошай засталася. Паводле Алексея Харкевіча, банкі заўжды інфармаваныя пра палітычныя рызыкі і сваю крэдытна-грашовую стратэгію будуюць згодна з гэтымі ведамі. Я думаю, то, что произойдет и к чему готовится белорусская банковская сфера, скорее всего, завязано на восточном направлении. Какую роль будет отыгрывать Беларусь в этом, я не знаю. Возможно, это новый какой-то конфликт с точки зрения России и Беларусь будет в нем участвовать просто как союзник России. Возможно, это что-то и связано непосредственно с событиями на территории Беларуси. У высокія адсоткі для дэпазітаў банкі могуць таксама закладаць дэвальвацыйныя ці інфляцыйныя чаканні. Рост цэнаў у першым паўгоддзі ўжо перакрочыў 7%. Юлія Цяльпук, Белсат. Чыноўнікі ад Міністэрства аховы здароўя распавядалі, як добра ўсё ў Беларусі з медычным забеспячэннем, аднак і разам з тым прызналі наяўнасць праблемаў з кадрамі. Гэтак кожны 5-ы працаўнік медычнай сферы сёння пенсіянер. Сегодня в стране работает 47 700 врачей-специалистов и 111 тысяч средних медицинских работников. Из них 11 628 – это молодые специалисты, которые пополнили ряды наших учреждений здравоохранения. 18% из всех медицинских кадров – это лица пенсионного возраста. Часткова недахоп кадраў у медыцыне закрываюць замежнікі. У Беларусі на год застаюцца працаваць каля 100-150 іншаземных студэнтаў медычных ВНУ. Асноўная задача Міністэрства аховы здароўя паводле Калюпанавай рыхтавання кадраў. На сёння ў краіне працуюць 4 медычныя універсітэты і 16 медычных каледжаў. У вышэйшых навучальных установах атрымліваюць адукацыю каля 20 тысячаў будучых дактароў і правізараў. З іх 5 тысячаў гэта замежнікі, найперш з краінаў былога Савецкага Саюзу. Тым часам Міністэрства аховы здароўя афіцыйна праінфармавала адміністрацыю Лукашэнкі пра рызыкі, звязаныя з запрашэннем мігрантаў з Пакістану. Унутраныя дакументы ведамства публікуе арганізацыя «Белпол». Гэтак намесніца міністра аховы здароўя ў сваім аналітычным лісце пералічыла высокія эпідэмічныя рызыкі ў сувязі з меркаваным масавым заездам пакістанцаў. Яна адзначае, што існуе імавернасць завозу на тэрыторыю Беларусі поліаміеліту, халеры, малярыі, брушнога тыфу ды іншых хваробаў.
Сярод захадаў яна прапануе правядзенне абавязковых лабараторных даследаванняў і вакцынацыю мігрантаў за кошт дзяржаўнага бюджэту. Дзяржаўныя выдаткі на гэта могуць скласці каля 70 мільёнаў рублёў. Нездарма кажуць, што вялікае маштабнае можна пабачыць нават у дробязях. Напрыклад, хто б мог падумаць, што звычайны аўтобусны прыпынак у Крычаве можа стацца ледзьве не хрэстаматыйнай ілюстрацыяй да адсутнасці дэмакратыі ды самакіравання ў Беларусі. Падрабязней Валера Руселік. Калі тлумачыць літаральна на пальцах, то асноўная мэта падаткаў – гэта фінансаванне дзяржаўных выдаткаў. То бок, каб было за што будаваць дарогі, школы, шпіталі, падтрымліваць малазабяспечаныя групы насельніцтва, пенсіянераў і гэтак далей. А таксама, у прыватнасці, каб паставіць у Крычаве новыя прыпынкі грамадскага транспарту. Здавалася б, якім бокам тут Крычаў? Сёлета райцэнтр стаўся сталіцай дажынак на Магілёўшчыне. Што праўда, па горадзе папаўзлі чуткі, што фестываль-кірмаш могуць і адмяніць. Маўляў, фестываліць асабліва няма за што. Мясцовыя ўлады чуткі зняпраўджваюць і праз сацыяльныя сеткі заклікаюць мясцовых жыхароў далучацца да ўладкавання гораду, у тым ліку фінансава. Напрыклад, скінуцца на новыя грамадскія прыпынкі. У нас на сегодняшний день продолжается сбор средств на остановочные павильоны нового типа общественного транспорта. Такие павильоны вы уже можете видеть по улице Фрунзе. Так вот, на сегодняшний день собрано порядка 31 тысячи рублей. Просьба всем либо гражданам, либо предприятиям и организациям принять активное участие в сборе данных средств. Любая сумма будет приветствоваться. Што праўда, праз нейкі час гэты ролик, пад якім былі змешчаныя рэквізіты для пераліку грошай, быў выдалены. Ці то ўжо сабралі патрэбную суму, ці то спалохаліся абураных каментароў ад грамадзянаў, ды ўвагі з боку незалежных СМІ. Незразумела. І пытанне да чыноўнікаў у незадаволеных крычаўцаў, чые каментары аўтаматычна выдаліліся разам з відэа, было фактычна адно. Чаму фінансаванне выдаткаў, якое мусіць ісці з бюджэту, чарговы раз кладзецца на плечы грамадзянаў? Дык а падаткі тады навошта плаціць? І калі грошай няма, дык можа лепш ашчадзіць на афіцыйных гульбішах і паставіць замест іх тыя злашчасныя прыпынкі. Чыноўнікі ў адпаведнасці з гэтай кіраўнічай лініяй, яны выдаткоўваюць на ідэалогію. Адпаведна, сродкаў не хапае на прыпынкі. А прыпынкі, згодна з дзяржаўнымі стандартамі, мусяць стаяць. А дзе грошы ўзяць? Трэба звярнуцца дадаткова да людзей і страсці з іх грошы. І гэткаму падвойнаму фінансаванню грамадзянамі дзяржаўных выдаткаў праз падаткі, а затым яшчэ і праз добраахвотна прымусовыя ахвяраванні здзіўляцца не выпадае. Асабліва, калі згадаць бясконцыя зборы на школьныя фіранкі, рамонт пад'ездаў жыхарамі, якія на хвіліначку дзесяцігоддзямі плацяць адлічэнні на капрэмонт. Альбо нават збудаванне нацыянальнай бібліятэкі. Паўсюль дзяржава настойліва просіць грамадзянаў скінуцца, а ў дадатак яшчэ і папрацаваць бясплатна на суботніках. Гэта дадатковы такі падатак на грамадзян, адсутнасць дэмакратыі, адсутнасць мясцовага самакіравання, адсутнасць удзелу грамадзян. І тут, канешне, можна вінаваціць чыноўнікаў, дзяржаву, але ж трэба таксама задумацца і грамадзянам, наколькі яны актыўна ўдзельнічаюць у гэтым грамадскім жыцці і адстойваюць свае інтарэсы. То бок, урэшце, выбраць для сябе самых ці быць сапраўднымі гаспадарамі ва ўласнай краіне. Валер Руселік, Белсат. 2 гады так званай хіміі за павешанага на дрэве сабаку. Такі вырак гарадзенцу вынес суд за жорсткае абыходжанне з жывёлінай, што прывяло да гібелі. Гэта адзін з нямногіх выпадкаў адносна моцнага пакарання за такія злачынствы. Закон для абароны жывёлінаў прынялі, адказнасць узмацнілі, але ці стае гэтага для спынення жывадзёрства? Адказу шукаў Уладзіслаў Корсак. Днямі ў Светлагорскім раёне валанцёры знайшлі ў лесе закапанага жыўцом сабаку. Над зямлёю заставалася толькі галава. Жывёліну выратавалі, зламысніка шукаюць. Как они вам тут мешают? У сацыяльных сетках нарабіла шуму відэа з берасця, на якім пажылая жанчына падсыпае атруту ў міску з ежаю для бяздомных катоў. На лецішчах побач з жыткавічамі знайшлі кацянята, у якіх хтосьці пакінуў паміраць у вядры. Сусед на просьбу гаспадыні забіў ейнага сабаку за 25 рублёў. 8-гадовае дзіця шпурляла сабаку на павадку.
Жесткое поведение еще называют началом эскалации насилия. Да? По данным криминальной психологии, так начинали многие преступники. И поэтому, конечно же, если вы видите, что ваш ребенок, например, или ваш какой-то близкий человек вот так вот плохо обращается с животными, то это красный флаг, и нужно идти к специалисту. Паводле апошняй апублікаванай статыстыкі МУС з 2021 до 2023 года у Беларусі зафіксавана амаль 160 выпадкаў жорсткага абыходжання з жывёлінамі. Толькі 17 фігурантаў панеслі крымінальную адказнасць. Аднак гэткая жорсткасць існуе не толькі на побытавым узроўні. Нярэдкія адстрэльванні бадзяжных жывёлінаў дзяржаўнымі службамі адлову проста на вачах у дзяцей. Посмотрите, как они ее тянут. Адлоўленыя жывёліны утрымліваюцца ў жахлівых умовах. Отношение государства к животным, да, к их способу их отлова, контроля популяции, это лакмусовая бумажка, по которой можно судить о состоянии общества, политики и даже отдельного человека. Вот даже в Советском Союзе этих собак тоже отстреливали или, как говорили, еще была такая страшная фраза, забрали на мыло, то есть на переработку, то есть не относились как к живому существу. Што праўда, у Беларусі ў пачатку года нарэшце прынялі закон об абыходжанні з жывёлінамі. У ім прапісалі максімальную крымінальную адказнасць за забойства з так званых нізкіх матываў да 3 гадоў пазбаўлення волі. Аднак толькі пры здзяйсненні паўторнага або групавога злачынства такога кшталту. Паводле зооваланцёраў патрэбныя дадатковыя захады найперш адукацыйныя праграмы і кампаніі дзеля гуманнага стаўлення да жывёлінаў. Ліцэнзаванне прытулкаў, заалагічных крамаў, гадавальнікаў, абавязковая рэгістрацыя і чыпаванне хатніх жывёлінаў, павелічэнне штрафаў і тэрмінаў пазбаўлення волі за жорсткае абыходжанне з жывёлінамі, каардынацыя праваахоўнікаў і ветэрынараў, пашырэнне вызначэння жорсткасці, уключна з псіхалагічным гвалтам і недастатковым доглядам жывёліны, выкарыстаннем яе ў незаконных баях. Перад умовамі жорсткага абыходжання з жывёлінамі ёсць сярод іншага беднасць, беспрацоўе, алкагалізм, культ гвалту ў сям'і ды дзяржаве. Уладзіслаў Корсак, Белсат.